Хваленый Иисус Христос. Дети, ходите с веночками красивыми сюда вперед. Все веночки несем вперед, все идем сюда вперед. Давайте станем на коленочки, привітаємо Пана Єсуса. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Niechaj będzie pochwalony Święty sakrament, prawdziwy ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze na wieki wieków. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze na wieki wieków. Amen. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze na wieki wieków. Amen. Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Вы свои веночки, которые принесли, можете сюда поставить, здесь вот на эту ступенечку под низ, чтобы они вам не мешали на мше. А потом в конце мши Ксенц вам посвятит их. Аккуратненько поставим, чтобы они нам целую мшу нам не держать. Поставьте потом еще. Можно поставить сюда. Оставили. С мешочков достаем и ставим. С мешочков достаем. И сюда пройду. Нормально пройду. Ставим. Ставим веночки. Только чуть подальше. Когда Ксенц будет выходить, мы сделаем здесь проход тогда, да? Отойдем немножко, чтобы Ксенц мог пройти. Здесь, чтобы был проход немножко. И на начало поем песню. Сегодня. Какую песню мы поем? «Вось иде мой Бог, вось сближается Царь, и Он Збавитель мой, имя Его Иисус». Воздвижается Царь,
ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Пана з вами. На Тебе, Пане, узнімаю я душу мою, Боже мой, на Тебе спадзяюся, няхай не буду осоромленым. Нехай не насміхаються надо мною вороги мої, бо не будуть осоромлены усіх, хто на Тебе спадзяецца. Гэтымі словамі антифона на ўваход распачынаем святую імшу у першую нядзелю Адвенту. Распачалі новы літургічны год, новы перыяд, святы час чакання на прыйсце Пана, Збавителя нашага Езуса Христа в чалавечым целе на Божае нараджэнне. Час, калі мы працуем над сабой, рыхтуемся да гэтых свят, не толькі, скажем, фізічна, але перш за ўсё духоўна. Час ласкі. Таму, распачынаючы гэты адвент, сапраўды, з Божым благаслаўленнем, з Божай ласкай, каб гэты святы час перажыць, настраиваемся, гэтыя ўсе гучныя забавы адкладаем, але менавіта з Божым, з Богам, з малітвай, з разважаннем над Божым Словом таксама, і разам з Марыяй будзем чакаць прыйсця нашага Збавіцеля. А падчас гэтай святой імшы я малюся аб ласцы жыцця вечнага для памерлай Буель Станіславы ў першую гадавіну пасля яе смерці. На пачатку перапросім Бога за нашу грэшнасць і недасканаласць, каб годна маглі скласці на свяцейшую ахвяру. Спавядаюся Богу Всемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшу я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Моя віна, моя вельмі вялікая віна. Таму прашу на свяцейшую заўсёды Пану Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога наша. Няхай змілуецца над намі Бог Усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Молимся. Усемагутны Боже, просім Цябе, дай верным Тваім такую ахвоту, каб добрымі справамі падрыхтаваліся да сустрэчы Хрыста, які прыходзіць, а ў судны дзень далучаныя да Яго выбраных маглі дасягнуць валадарства нябеснага. Праз Пана нашага Езуса Христа, Твайго Сына, які з Табой жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Читання книги пророка Єремії. Вось надыходзяць дні, кажа Пан, калі я выканаю абяцанне, якое абвясціў пра дом Ізраіля і пра дом Юды. У тыя дні і ў той час я узгадую для Давіда парастак справядлівасці, і будзе ён чыніць правасуддзе і справядлівасць на зямлі. У тыя дні Юда будзе збаўлены і Єрусалім будзе жыць бяспечна, і назавуць яго Пан, наша справядлівасць. Гэта Слова Божае.
Да Тебе, о Пане, взношу я душу мою. Да Тебе, о Пане, взношу я душу мою. Дай спознать Твои дороги, Пане, и научи меня стежкам Твоим. Веди меня в правде Твоей и научи, бо Ты мой Бог и избавца. Да Тебе, о Пане, уношу я душу мою. Пан добрый и справедливый, тому показывай грешникам шлях. Он керует приниженными у справедливости и научай покорных шляхам своим. Да Тебе, о Пане, взношу я душу мою. Все стежки Пана — это милосердность и верность для тех, кто заховывает заповеди и наказы Его. Пан доброзышливый для тех, кто Его боится, и заповедь свою открывая им. Да Тебе, о Пане, взношу я душу мою. Читання першого послання святого апостола Павла до Тессалонікійців. Брати, нехай помножить вас Пан і переповнить вас любов'ю одно до одного і до усіх, яку ми маємо до вас, как помацувати серце ваше беззаганними у святості перед Богом і Отцом нашим, у час прийстя Пана нашого, Єсуса, з усіми ягоними святими. І урешті, брати, просим вас і молим Пану Єсусу, як ви, прийнявши нас то, як треба вам себе поводить і догаджать Богу, як ви і поводите себе, как больше в этом узрастали. Бо вы ведаете, и тле мы дали вам наказы от Пана Иисуса. Это Слово Божие. Покажи нам, Пане, свою милосердность и дай нам свое избавление. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Pan z wami. Czytanie Świętego Ewangelia powodle Luki. У той час Єсус сказав своїм учням: «Будуть знаки на сонці і місяці, і зорках, і на землі, сполох народів і замішання від гулу морського хвилювання. Люди будуть млеть від страху і від чекання того, що прийде на світ. Бо захистаються моці небесні. І тоді убачать Сина Чоловічого, який буде істи у облаку з моцею і славою великою. Коли ж гэта пачне адбывацца, тады выпрастайцеся і падыміце головы вашыя, бо набліжаецца адкупленне вашае. Зважайце ж на сябе, каб сэрцы вашыя не былі абцяжараныя пахмеллем і п'янствам, і жыццёвымі клопатамі, і каб дзень той не застаў вас неспадзявана, як пастка. Бо ён прыйдзе на ўсіх, хто жыве на паверхні ўсёй зямлі. Дык чувайце ўвесь час і маліцеся, каб вы маглі пазбегнуць усяго таго, што павінна адбыцца, і стаць перад Сынам Чалавечым». Гэта слова Пана. Присядьте на хвилинку. Миловану Христе Пану, брати і сестри,
На пачатак новага літургічнага году, на пачатак адвенту, са сваім пастырскім словам сёння кіруе да нас біскуп Александр Гродзенскі, Александр Кашкевіч. Таму, калі ласка, уважліва паслухайце. Мілаваныя ў Хрысце Пану, браты і сёстры, дарагія вернікі нашай дыяцэзіі. Першая нядзеля адвенту мы распачынаем чарговы літургічны год, які рыхтуе нас да прыйсця Пана. У адвентавы перыяд Касцёл словамі Хрыста кліча нас да малітвы і чування. Чувайце і маліцеся увесь час. Прадказаўшы апошнія падзеі і знакі, якія будуць ім спадарожнічаць, Езус Хрыстус кліча сваіх вучняў чуваць. Гэта тэрміновы заклік, як кажа нам Слова Божае, быў выкліканы тым, што тады, калі на Аліўнай гары Езус просіць вучняў чуваць, маліцца і спачуваць яму, вучні змучаныя спяць. Падобна было на гары Табор, калі Езус цудоўным чынам аб'яўляе сваю боскасць і ўваходзіць у найглыбейшую блізкасць і з'яднанне з Айцом. Вучні змораныя сном. Сапраўды, знешне яны разам з Езусам, але не удзельнічаюць у глыбіні таямніцы, прасыпаюць яе. Змучанасць вучняў Езуса застаецца актуальнай, бо і ў нашым духоўным жыцці часта назіраецца стомленасць, адсутнасць увагі, няўдзел, прызвычаенасць ці нават штодзённая руціна, а гэта вядзе да таго, што мы жывём як быццам у паўсне. Таму нам патрэбны гэты адвент, каб абудзіцца да новага жыцця і зірнуць інакш на ўсё, што вакол. І варта ў гэты час уважліва прыгледзецца да нашага удзелу ў Эўхарыстыі, бо менавіта на ёй здзяйсняецца такое перамяненне, як на гары Табор. Кожная святая імша павінна нас перамяняць знутры і стаць вялікай падзякай Богу за ўсё, што праз Езуса Хрыста Ён учыніў для ўсяго чалавецтва. Варта ў гэтым час зірнуць на нашу малітву, якая павінна быць сцішэннем, супакаеннем перад Богам. Яна павінна быць позіркам, поўным захаплення Яго прыгажосцю, любоўю, моцай і мудрасцю. Часта на малітве мы замест таго, каб быць з Богам, знаходзімся думкамі ў мінулым або ў будучыні. Думаем над тысячамі справаў, вырашаем праблемы, развярэджваем старыя раны ці марым пра лепшае заўтра. Цудоўным сведчаннем і выразам нашай веры будзе практыкаванне ці вяртанне да супольнай малітвы ў нашых сем'ях, бо ўсе сем'і пакліканы да таго, каб маліцца. Варта звярнуць увагу на тое, каб гэтая сямейная малітва не абмяжоўвалася толькі прамаўленнем вячэрніх малітваў. Ёсць яшчэ шмат іншых дзеянняў, якія надаюць духоўнае вымярэнне нашай штодзённасці ў сям'і. Благаслаўленне перад пасілкам, малітва, якую прамаўляем у аўтамабілі па дарозе, на вучобу ці працу, абрады, звязаныя са святамі, святочны сняданак у нядзельную раніцу, малітва на могілках за блізкіх памерлых. Трэба ствараць хрысціянскую атмасферу ў доме, каб дзеці раслі, купаючыся ў веры, і маглі развіваць сваё пакліканне да малітвы. Наколькі ж важна таксама знайсці дарогу да асаблівай малітвы, калі мы дзесьці раптам яе згубілі. Яна заўсёды з'яўляецца асабістым дыялогам чалавека з Богам у цішыні свайго ўласнага сэрца. Варта падчас адвентавага шляху, які вядзе нас да беднай стаенкі, адкрыць сэрцы на патрэбы бліжніх, на іх праблемы, радасці і засмучэнні. Гэта добры перыяд, каб шырока раскрыць наše сэрцы, каб задаць сабе канкрэтнае пытанне аб тым, як і для каго мы прысвячаем наша жыццё. Варта ў гэтыя халодныя снежаньскія вечары у складанай на дадзены момант з розных прычын сітуацыі
Заўважыць чалавека у патрэбе, які хоча не толькі цёплага хлеба, зручнага абутку, але і добрага слова ці канкрэтнага ўчынку. Кожны дзень мы маем столькі нагодаў, каб чыніць добро. Там у сёлетнім пасланні на Сусветны дзень бедных папа Францішак захвоціў шукаць бедных у першую чаргу там, дзе яны знаходзяцца. Мы не можам чакаць, пакуль яны пастукаюць у нашыя дзверы. Вельмі патрэбна, каб мы да іх дайшлі у іх уласных дамах, шпіталях і дамах апекі, на вуліцах і ў цёмных завулках, дзе яны часам хаваюцца ў прытулках і прыёмных цэнтрах. Важна зразумець, як яны сябе адчуваюць, што перажываюць, якія жаданні маюць у сэрцы. Дарагія вернікі нашай дыяцэзіі, час прыйсця Пана застаецца для нас вялікай таямніцай. Аднак Пан Бог прыходзіць да нас штодзённа, прыходзіць знянацку, як пастка або як злодзей. Не толькі ў апошні дзень, не толькі ў Еўхарыстыі ці на Божае нараджэнне. Таму мы павінны быць дасяжныя, знаходзіцца ў гатоўнасці, чуваць нястомна, а тым больш у абставінах пандэміі пастаянна быць у стане асвячальнай ласкі. Пан заўсёды ёсць і дзейнічае для нашага добра. Як у сваім зямным жыцці, так і сёння Пан прыходзіць з той жа мэтай – даць людзям свой супакой, мір і згоду нашым сем'ям і свету, каб вызваліць нас ад падзелаў, спрэчак, варожасці, каб зашыць нашы разрывы, каб дазволіць зменшыцца неадпаведнасці паміж тым, што мы кажам, і тым, што сапраўды робім. Ксёндз Ян Твардоўскі, кажучы пра навяртанне, прыводзіць вобраз каменя, які Бог узяў у рукі, каб апрацаваць. Хоць ён час ад часу выпадае з Божых рук і падае ў гразь, Бог зноў бярэ і шліфуе. Бог хоча апрацаваць высакародны камень нашага жыцця з нашым удзелам. Гэта будзе магчыма, калі мы падтрымаем шэраг канкрэтных дзеянняў у сферы нашага духоўнага жыцця. Стоячы на парозе сёлетняга адвенту, прымем гэтае запрашэнне ускласці на сябе складаную, але якую ж важную і збаўчую задачу – унесці Пана Бога ў цэнтр нашага уласнага жыцця. Няхай жывое слово пранікне ў нас, дасць пачатак нашаму унутранаму перамяненню і нашаму навяртанню. Няхай у гэтым адвентавым шліфаванні нашага сэрца і спаўненні гэтых складаных, але ж вельмі патрэбных задач нам дапамагае Найсвяцейшая Панна Марыя. Жанчына, якая чувае, нястомна адкрытая на навіну Бога. Тая, якая дазваляла Богу здзівіць сябе, а адначасова была гатовая прымаць кожнае яго слова. Няхай нас вучыць перажываць гэты час сапраўды хрысціянскім чынам у нашых сем'ях і супольнасцях. На шлях плённага чування усіх ад усяго сэрца благаслаўляю. Александр Кашкевіч, біскуп Гродзенскі. Падпісаны Гродна 22 лістапада 2021 года. Паўстаннем вызнаем нашу веру. Веру ў адзінага Бога, Айца ўсемагутнага, зямлі, усяго бачнага і нябачнага, і ў адзінага Пана Езуса Хрыста, Сына Божага, адзінароднага, з Айца народжанага перад усімі векамі. Бога ад Бога, святло ад святла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, народжанага, нестворанага, адзінасуднага Айцу, праз якога ўсё сталася. Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення, зышоў з неба і ўцелавіўся ад Духа Святога, з Дзевы Марыі, і стаўся чалавекам, укрыжаваны таксама за нас пры Понскім Пілаце, быў замучаны і пахаваны, і на трэці дзень уваскрос паводле Пісання, і ўзышоў на неба, сядзіць праваруч Айца, і зноў прыйдзе ў хвале, судзіць жывых і памерлых,
Jego wладарstwo nie będzie końca. Wierzę u Ducha Świętego, Pana i Żywotworca, jaki z Ojca i Syna pochodzić. Належить поклонение и хвала, який промовляв праз пророку. Віру в один і святий католицький і апостольський костел, визнаю один і хрест для відпущення грехів і чекаю воскрешення померлих і життя вічного в будучому світі. Чекаючи прийстя Збавцю нашого Єсуса Христа, узнесем до Бога наші супольні просьби. Молимся за святий костел, как, обвящаючи святу Євангелие, допомагав людям зустрітися з Христом. Тебе просим. Молимся за святого Отця, как Христос, Христя, якого ми чекаємо, наповняв Його своїм спокоєм. Тебе просим. Молимся за наш народ, как він клопотився об захованні віри і нестомно поглибляв її. Тебе просим. Молимся за молодь нашей країни, каб яна добра падрыхтавалася до виконання своїх будучих заданняў у грамадстве. Тебе просим. Молимся за наших памерлых, бацькоў, родных, дабрадзеяў, асабліва падчас гэтай святой імшы за памерлую Буель Станіславу ў першую гадавіну пасля яе смерці. Каб атрымалі спакой і вечнае жыццё збаўленых. Тебе просим. Молимся за нас, тут собраных, каб перыяд Адвенту паспрыяў паглыбленню нашай веры і падрыхтаваў нас да сустрэчы з Христом. Тебе просим. Всемагутны вечны Божа, які прагнеш збаўлення ўсіх людзей, выслухай нашыя малітвы і ўчыні, каб нашыя дні былі напоўнены спакоем праз Христа, Пана нашага. Молитесь, браты и сестры, как мою и вашу ахверу принял Бог Отец Усемогутный. Нехай Пан Бог прими ахверу з рук Твоих на прославление и хвалу имя Своего, а так само на користь нам. Пане наш Боже, прими, просим, гэты дары, якія мы, дзякуючы Твоей щодрости, атрымалі, і якія сыноў неадданасцю Табе ахвяруем, учини, каб гэтая ахвяра стала для нас задатком вечного збавлення праз Христа Пана нашага. Пан з вами. Угору серце. Подякуем Пану Богу нашому. Сапраўды, годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане Святы Ойча, Усемагутны вечны Божа, праз Христа Пана нашага. Ён пры першым сваім прыйсці, з пакорою прыняўшы цела, выканаў Твой спрадвечны наказ і нам адкрыў шлях да вечнага збаўлення. Ён ізноў прыйдзе ў зянні сваёй славы, каб даць нам абяцаныя дары, якіх мы ў чуванні з надзеяй чакаем. Таму з анёламі і арханёламі і з усімі святымі мы абвяшчаем Тваю хвалу, разам з імі усклікаючы. Осенняя
Сапраўды Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці, таму у еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христос уваскрос і спаслаў на апостолаў Духа Святога, праз Христа просім Цябе, усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добровольно выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага усе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго усе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння граху. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Абвяшчаем смерть Твою, Пане Езу, вызнаем Твое воскресенье и чакаем Твоего прыся в хвале. Успоминаючи смерть из мертвых повстання Твоего Сына, ахвяром Тебе, Пане, хлеб життя и келих збавлення, дякуючи, что очинив нас годными стоять перед Тобою и служить Тебе. Покорно молим Тебе, каб усіх нас, приймаючих тіло і кров Христа, Дух Святий собрав у одно. Пам'ятай, Пане, про костел Твой, розсеяний по всім світі. Удоскональ Його у любові разом з папом нашим Францишком, біскупом нашим Олександром і усім духовенством. Пам'ятай так само про братов і сестер наших, які поснули у надії на воскрешення, і про усіх, хто у Твоїй ласці одійшов з гэтага світу. І дозволь им убачить святло обличчя Твоего. Просим Тебе, змилуйся над усіми нами, каб мы заслужили удел у житті вечном. У єдності з Найсвятейшей Богородицей Панной Марией, со святым Юзефом, ее обранником, со святыми апостолами и усіми святыми, які спрадвеку подавалися Тебе, каб з ими и мы хвалили и прославляли Тебе, праз Сына Твоего, Иисуса Христа. Праз Христа, с Христом и у Христе, Табе, Боже Ойче всемогутный, у єдності Духа Святого, уся пошана и хвала, праз усе веки вечные. Бог так полюбил нас, что спаслал нам як Збавителя Своего одинородного Сына, тому осмеливаемся казать. Который есть в небе, святый будь имя Твое, приди благодарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего, что дневного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, а не избавь нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усього злого, дай ласкаво супокой у дні наші, да поможи нам у милосердности Твоей, каб мы были завсёды вольны от граху и захованы от усялякого неспокою,
Чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцу нашага Езуса Хрыста, бо Твоё валадарства і моц і хвала на веки. Пане Езу Христе, Ты сказаў апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грахи наши, але на веру Костёла Твоего, и будь ласкавы згодна з Твоей волей, одарить Его супокоем и едностью, які живеш і владариш на веки вечные. Супокой Пана нехай заўсёды будзе з вами. Перадайте ближнему знак супокою. Вось баранак Божий, вось той, хто бере на себе грахи свету, благословленное, покликане на вечеру ягоную. Пане, я не варты, каб Ты увайшов до мене, але скажи тільки слова, і буде оздоровлена душа моя.
Молимся. Боже наш Ойче, няхай пленным буде нашу делу в этой таямницы, праз якую Ты ведешь нас, земных пилигримов, по дорозе до неба, и вучишь усім сердцем любить вечные доброты, праз Христа Пана нашего. Пане Езу, про заступництво Марии, Маті Твоей, якая народила Тебе с любовью, а так само про заступництво святого Юзефа, человека до веру, який опековался Тобою після народзінаў. Прошу Тебе у інтенції гэтага ненародженага дзіцяці, якое духовно хочу усыновить и якое знаходится ў небяспецы аборту. Прошу, дай яго бацькам любоў і адвагу, каб яны не забівалі свайго дзіцяці, а пакінулі яму жыццё, якое Ты сам гэтаму дзіцяці прадвызначыў. Амен. Душпастырскія аб'явы. Перажываем першую нядзелю Адвенту. Святы ружанец, на гэтым тыдні просім правесці наступныя ружанцовыя групы. Панядзелак – нараджэнне Найсвяцейшай Панны Марыі, у аўторак Маці Божай Чэнстахоўскай, у сераду каралевы веравызнаўцаў, у чацвер Маці Христовай, у пятніцу звеставанне Пана, у суботу Маці Божай Тройчы Цудоўнай, у нядзелю о 18 гадзіне каралевы пабожных школаў. Інтэнцыя молитвы святого ружанца на месяц снежань молимся, каб Бог благословил сужанцаў и семьи. На гэтым тыдню літургіі адзначаем. Сёння першая нядзеля Адвенту, распачынаем першы перыяд радаснага чакання і падрыхтоўкі да святаў Божага нараджэння. Захвочваем усіх праз малітву, шчырую споведь, а таксама праз удзел у раратах добра прыгатавацца да святу. Шчыра запрашаем усіх на рараты, асабліва дзяцей і моладзь. Рараты ў нашым касцёле будуць адпраўляцца ў звычайныя дні тыдня ад панядзелку да суботы ўключна ў 6:30 раніцай. Панядзелак, сераду і пятніцу з навукай для дзяцей, у аўторак, чацвер, суботу з навукай для дарослых. Падчас Адвенту святой імшы а гадзіне 8 раніцай не будзе. Адвентавыя рэкалекцыі ў нашай парафіі адбудуцца з 17 па 19 снежня. Пастарайцеся так запланаваць гэтыя дні, каб прысутнічаць на рэкалекцыях, быць у споведзі, выслухаць Божую навуку. Каб мы ўся, як адна парафіяльная сям'я, добра падрыхтаваліся да свята Божага нараджэння. 29 лістапада прыпадае 8-я гадавіна номінацыі папам Францішкам яго эксцэленцыі ксяндза арцыбіскупа Юзефа Станеўскага, мітрапаліта Мінска-Магілёўскага. У гэты дзень асаблівым чынам будзем маліцца за шаноўнага арцыпастара. 30 лістапада свята святога Андрэя Апостала. 2 снежня, першы чацвер месяца, молімся аб шматлікіх і святых пакліканнях да святарскага, манаскага і місійнага служэння. Святая гадзіна і малітва ў гэтай інтэнцыі ў нашым касцёле вечарам у 17:30. 3 снежня ўспамін святога Францішка Ксаверыя, святара, першая пятніца месяца таксама прыпадае. Ушановуем Найсвяцейшае сэрца Пана Езуса. Набажэнства узнагароджання сэрца збаўцы распачынаецца пасля супольнага ружанца ў 9 раніцы. 4 снежня, субота, успамін святой Барбары. У капліцы святой Барбары на старых могілках па праспекту Перамогі адбудзецца урачыстасць адпустовая, а гадзіне 12 святая імша ў гонар святой Барбары, апякункі нашай супольнасці. Шчыра запрашаем да супольнай малітвы. Таксама гэта першая субота месяца, асаблівым чынам ушановваем беззаганнае сэрца Найсвяцейшай Панны Марыі, набажэнства да Маці Божай пасля супольнага ружанца ў 9 раніцы. 5 снежня, першая нядзеля месяца, адарацыйная. Пасля святой імшы а гадзіне 9 выстаўленне Найсвяцейшага сакраменту, вяночак да Божай міласэрнасці і адарацыя да гадзіны 13. А пасля сумы урачыстае благаслаўленне, змена ружанцовых таямніц. Наступная нядзеля з'яўляецца дыцэзіяльным днём малітвы за дабрадзеяў касцёла Гродзенскай дыяцэзіі.
У закрыстыі можна набыць вігілійныя аплаткі. Ёсць таксама календары на новы 2022 год і святочныя паштоўкі. Акцыя «Калядная свечка Каритас». З пачаткам адвенту такія свечкі распаўсюджваюцца ва ўсіх парафіях Гродзенскай дыяцэзіі. Далучыцца да акцыі могуць усе вернікі і людзі добрай волі. Каритас Гродзенскай дыяцэзіі захвочвае ўсіх вернікаў далучыцца да гэтай справы, каб яшчэ больш патрабуючых магло спазнаць хаця б крыху дабрыні і адчуць атмасферу святаў нараджэння Пана і Новага году. Дабрачынная акцыя «Калядная свечка» праходзіць у Беларусі ўжо шмат гадоў. З кожным годам да акцыі далучаецца ўсё больш людзей, а значыць, дапамагчы ўдаецца ўсё большай колькасці дзяцей з дзіцячых дамоў. Свечкі належыць запаліць у вігілійны вечар, каб такім сімвалічным чынам атачыць сваёй малітвай і памяццю тых, хто патрабуе увагі і дапамогі. Можам сказаць, што ўжо не адна, можа, такая свечка ў нас дома ёсць. Так. Але сапраўды, удзельнічаючы ў гэтай акцыі, дапамагаем дзецям з дзіцячых дамоў, каб яны таксама маглі пачуць святы, гэта Божае нараджэнне Новага году, за атрыманыя матэрыяльныя сродкі за гэтыя свечкі. Дабрачынная арганізацыя «Каритас» менавіта рыхтуе такія вігілійныя вячэры, такія падарункі для дзяцей з дзіцячых дамоў, таму вельмі добрая шляхетная акцыя, далучыцца кожны можа праз тое, што купіць свечку сабе на вігілійны стол. Тым жа, скажам, учынкам нібы запрашае гэтае дзіця да сябе на гэтую вячэру духоўна. Таму усіх сардэчна запрашаем да ўдзелу ў гэтай акцыі. Свечкі можна набыць у закрысты. Таксама ўжо традыцыйна ў нашай парафіі з распачаццем адвенту трывае акцыя «Дары радасць на каляды». Тут збоку каля алтара Маці Божай міласэрнасці стаіць скрынка, у якую можам складаць рэчы для патрабуючых, шматдзетных сем'яў. Пасля гэтыя падарункі, гэтыя прадукты будуць перададзены шматдзетным сем'ям, тым патрабуючым, каб таксама падзяліцца з тымі, хто можа не можа належным чынам падрыхтавацца да гэтых святаў. Таксама для дзяцей з нашай парафіі таксама будзе такі падарунак на гэтыя святы. Таму таксама запрашаем да ўдзелу ў гэтай акцыі. Шчыра дзякуем усім за супольную малітву, за складзене ахвяраванні і за усялякую указаную дапамогу. Няхай добры Бог узнагародзіць вашу шчодрасць і дабрыню. Яшчэ такая аб'ява, што 5 снежня ў Белагрудзе ксёндз Рышард Берчак будзе святкаваць сваё 25-годдзе святарскіх пасведчанняў, свайго святарскае жыцця, таму усіх з нас запрашаем да ўдзелу у Белагрудзе. Святая імша падзякі адбудзецца 5 снежня у 13:30. А на плённае перажыванне адвенту з верай прыміце Божае благаслаўленне. Пан з вамі. Няхай благаславіць вас Бог усемагутны, Айцец і Сын і Дух Святы. Ідзіце ў супакоі Хрыста. Прабачце, калі ласка, забыўся. Асвячэнне яшчэ адбудзецца вянкоў. Таму, хто зрабіў вянкі, бліжэй сюды да алтара падыходзім. Просім Бога, каб Ён благаславіў гэтыя адвентавыя вянкі і святлом свайго Сына рассеяў цемру нашага сэрца. Молімся. Благаслаўлёны Ты, Пане наш Божа, валадару вякоў, Ты дазваляеш нам у гэтым годзе зноў перажываць радасць з чакання прыйсця Твайго Сына. Благаславі гэтыя вянкі і ўмацуй у нас надзею збаўлення. Няхай гэтыя вянкі нагадваюць нам, што Ты трываеш навекі і жывеш у недасяжным святле.
Учини, каб ми, освітлений світлом Христа, який навідує нас, тривали у молитві і вийшли насустрач Йому со світлом віри і любові, який живе і владарить на віки вічні. Станем на коленки. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Niechaj będzie Похвален, Пренасвящий храм, правдивое тело и кровь Пана нашего Иисуса Хриstusa, терзавший на веки веков. Niechaj będzie pochwalony, Przenaswędczy Sakram, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz zawsze na wieki wieków. Niechaj będzie pochwalony, Prенасвящий храм, правдивое тело и кровь Пана нашего Иисуса Хриstusa, терзавший на веки веков. w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Еще одно объявление. Эти веночки, что вам сегодня Ксенц посвятил, вы заносите себе домой, ставите на стол, свой какой-нибудь письменный или где-то, может, в зале есть стол, и зажигаете в эту неделю уже первую свечку, да? Потому что это первая неделя Адвента, можно зажечь первую свечку. А завтра в 6:30 вечера, утра, конечно, утра, что спим, конечно, утра, в 6:30 утра рараты. Завтра приносим с собой фонарик и сердечко. Веночки с собой завтра уже не берем. Только фонарик и сердечко. Понятно? Все, сейчас идем туда на улицу, я карточки раздам. А может,